Вітанне табе, глядач. І сёння будзе мультагляд на аналагавы хоррор The Retreating Hood і The Three Pigs ад аніматара Foxy Mansions. Я падзялю на дзве часткі, таму што ў гэтага аналагавага хоррора 3 эпізоды. І уцішлівая прызьба, не глядзіце гэта ноччу, я паперадзіў. Але мы пачынаем. Усё пачынаецца з хаты і цёмнай вуліцы. Мама кажа, што бабуля захварэла і трэба прынесці цукеркі. Чырвоная шапачка здзіўлена, што бабуля хварэе. Але яна адмаўляецца ісці ў такую рань. Мама перабуджае яе, і яна згаджаецца. Перад сыходам мама кажа, што яна не размаўляла з незнаёмцамі. Чырвоная шапачка ідзе па цёмнай вуліцы, і ей страшна. Яна натыкаецца на мёртвых жывёл, і яны кажуць, што тут небяспечна. Потым з'яўляецца воўк і пачынае размаўляць з чырвонай шапачкай. Яна кажа, што ей забаранілі размаўляць з незнаёмцамі. Воўк кажа, што хоча пасярбаваць і даведацца, куды яна ідзе. But you can trust me. I'm your new friend now. Tell me, where are you going, little girl? Яна кажа, што ідзе да бабулі і паказвае дарогу да яе. Воўк кажа дзякуй і напрыканцы сказаў, мы яшчэ сустрэнемся, і знікае. Воўк ідзе да бабулі, а яна тым часам сядзела дома. Неўзабывае яна чуе гук. Адчыняе дзверы, а гэта была не ўнучка, а воўк, і ён забівае бабулю. Тым часам чырвоная шапачка ідзе, ей не спадабаўся воўк. Ён быў страшным і думае, як дайсці да бабулі, каб з ёй нічога не здарылася. Яна прыходзіць да хаты бабулі. Заходзіць і не бачыць, дзе яна. І пачынае шукаць. Потым чуе дзіўны гук з кладавой. Адчыняе і бачыць бабулю, але ўжо мёртвую. За трупам з'яўляецца воўк. Your rain is gone. Now it's your turn. І забівае чырвоную шапачку. Затым нам паказваюць дом мамы, а за акном з'яўляецца воўк, і на гэтым першы эпізод заканчваецца.
Далей наперадзе другі эпізод, але мы разберём у наступным мультаглядзе. У мяне па гэтым усё і да новых сустрэч.